Вас вітає інфармаційна служба телеканала МКТБ і я Ірина Габуркович. У ефірі новини «Час мясцовий». Сёння ў выпуску. Акцыя «Нашы дзеці» крочыць па краіне. Высокія госці з навагоднімі віншаваннямі і падарункамі завіталі і ў наш горад. Цуды на каляды. Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі заклікае далучыцца да традыцыйнай дабрачыннай акцыі. Час светлай надзеі. У сераду католікі адзначаюць нараджэнне Хрыстова. За 9 месяцаў гэтага года прамысловыя арганізацыі Маладзечанскага раёна вырабілі прадукцыі на суму 870 мільёнаў рублёў, што склала крыху больш за 104% да аналагічнага перыяду мінулага года. Зараз у раёне працуюць больш за 3 дзесяткі прамысловых арганізацый. Амаль палова ў агульным аб'ёме вытворчасці – гэта прадукты харчавання. На тэрыторыі нашага раёна функцыянуюць вядомыя на ўсю краіну прадпрыемствы «Велісміт», «Аквадзіў», Маладзечанскі хлебазавод, Маладзечанскі камбінат хлебапрадуктаў і іншыя. Таксама паспяхова працуюць прадпрыемствы машынабудавання і металаапрацоўкі, па вытворчасці мэблі, электраабсталявання, парфумерыі, дэкаратыўнай касметыкі, будаўнічых матэрыялаў і іншае. На бліжэйшыя 2 гады запланаваная мадэрнізацыя вытворчасці на прадпрыемствах «Амкадор Унікап», «Белхол», керамічным заводзе ў Радашковічах, камбінаце хлебапрадуктаў, спіртагарэлачным заводзе «Аквадзіў». Па стане на 1 кастрычніка экспарт тавараў і паслуг ажыццяўляўся ў 40 краін свету. За 9 месяцаў гэтага года экспарт тавараў склаў больш за 130 мільёнаў долараў. Акцыя «Нашы дзеці» крочыць па краіне. Высокія госці з навагоднімі віншаваннямі і падарункамі завіталі і ў наш горад. У пятніцу у Маладзечанскай санаторнай школе-інтэрнаце сустракалі міністра па надзвычайных сітуацыях Вадзіма Сіняўскага. Па традыцыі перад школай ратавальнікі размясцілі шматлікія пляцоўкі, дзе дзецям нагадвалі правілы бяспекі, знаёмілі іх са службовымі сабакамі, а таксама прапаноўвалі прайсці імправізаваную паласу перашкод. Школьнікі ўдзельнічалі ў віктарынах і паказвалі свае веды пра тое, як трэба сябе паводзіць у небяспечнай сітуацыі. Таксама ратавальнікі прадставілі сваю тэхніку. Супрацоўнікі МНС – актыўныя ўдзельнікі штогадовай дабрачыннай акцыі «Нашы дзеці». Свята прадоўжылася ў сценах школы-інтэрната, дзе выхаванцы прадэманстравалі свае творчыя таленты і прадставілі гасцям музычны спектакль. Дзед Мароз і Снягурка пры актыўным удзеле дзяцей запалілі навагоднюю ёлку, а затым і госці, і выхаванцы навучальнай установы разам сталі ў традыцыйны карагод. Не абышлося і без навагодніх падарункаў. Галоўным з іх стала адкрыццё абсталяванага кабінета па асновах бяспекі жыццядзейнасці. Тут можна навучыцца асновам бяспекі, адпрацаваць алгарытм дзеянняў у розных надзвычайных сітуацыях. А галоўнае, што неабходныя навыкі змогуць атрымаць школьнікі любога ўзросту. Навучанне будзе зручна для ўсіх. Вадзім Сіняўскі адзначыў, што важна абучаць дзяцей з самага ранняга ўзросту і што новы кабінет дапаможа зрабіць урокі больш эфектыўнымі і цікавымі. В данной школе уже не первый год работаем. Во-первых, направление самой школы очень интересное. Это деток лечат от сколиоза. И прошлые тренажеры, которые мы делали, они были согласованы с медперсоналом, который нам подсказывал, как это лучше сделать, для того, чтобы детки могли заниматься физическими нагрузками и поправляли свое здоровье. В этот раз принято решение, мы оборудовали в этой школе кабинет безопасности, в котором можно проходить те или иные чрезвычайные ситуации, смотреть, как из них правильно выходить, как в них не попадать и как правильно вести себя, обеспечивая свою безопасную жизнедеятельность. Удзел у навагодняй дабрачыннай акцыі «Нашы дзеці» прымае і старшыня палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Ігар Сергяенка. Ён пастаянны госць у Маладзечанскай спецыяльнай школе-інтэрнаце для дзяцей з парушэннямі зроку. Штогод напярэдадні навагодніх святаў Ігар Сергяенка наведвае выхаванцаў і педагогаў школы, каб прыняць удзел у святочным мерапрыемстве і ўручыць дзецям падарункі. Перамагчы салаўя-разбойніка, адкрыць дарогу Дзеду Марозу. З такой задачай трэба было справіцца выхаванцам школы-інтэрната і іх педагогам. Яны падрыхтавалі яркае тэатралізаванае прадстаўленне, у якім самы актыўны ўдзел прынялі і гледачы, і ганаровыя госці. Конкурсы, танцы, віктарыны, свята праходзіла ў атмасферы дабрыні і весялосці. З усімі заданнямі справіліся паспяхова. Злога ворага перамаглі, Дзеда Мароза сустрэлі, навагоднюю ёлку запалілі.
самы доўгачаканы момант свята – уручэнне падарункаў. Ігор Сергяенко падарыў школе лагапедычны комплекс «Разумная люстэрка». Старшыня палаты прадстаўнікоў расказаў, што заўсёды з асаблівай цеплынёй наведвае выхаванцу спецыяльнай школы-інтэрната. Ён адзначыў, што тут з году ў год многае мяняецца да лепшага. А сама школа – гэта не проста навучальная установа, а сапраўдны дом, дзе ў атмасферы добра і утульнасці педагогі выхоўваюць і навучаюць дзяцей. Акция «Наши дети» – это визитная карточка нашего социально ориентированного государства. Это свидетельство заботы о детях. И я бы сказал, что сегодня это своеобразный, уникальный мост связи поколений. Когда мы, взрослые, становимся волшебниками хоть на несколько мгновений и дарим вот этим замечательным детям такой вот праздник. Это свидетельство заботы нашего государства о подрастающем поколении. И я вам скажу, когда видишь сегодня радостные лица детей, когда видишь радостные лица педагогов, которые отдают здесь все свои силы, свою душу, понимаешь, что мы, взрослые, руководители, общественники, правильно все делаем. Таксама дзеці атрымалі салодкія падарункі і цацкі. Да шчырых віншаванняў далучыліся калегі-парламентарыі, якія прадстаўляюць наш рэгіён – Іван Маркевіч і Дзяніс Ушацкі. Не засталося ў баку і кіраўніцтва Маладзечынскага райвыканкама. Каждый из нас, независимо от нашего возраста, верит в волшебство, верит в сказку и верит в то, что Новый год нам всем принесет много новых радостей, новых ярких событий. И сегодня я от всей души поздравляю вас с вашим праздником сегодняшним. Волшебство начало приходить уже сегодня. Мы сегодня вместе с вами окунулись в замечательную сказку, погрузились в волшебство, но я уверен, что это только начало. Госці далі высокую ацэнку рабоце па навучанні і выхаванні дзяцей, якая праводзіцца ў Маладзечынскай спецыяльнай школе-інтэрнаце. Падзякавалі педагогам, а таксама адзначылі, што ў нашай рэспубліцы дзеці заўсёды ў прыярытэце. Іх развіццё, навучанне, забеспячэнне ўсім неабходным – галоўная задача дзяржаўных органаў. Рэспубліканская дабрачынная акцыя «Нашы дзеці» працягнецца ў Беларусі да 15 студзеня. Вольга Трубач, Алексей Андрыеўскі, МКТБ. Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі праводзіць традыцыйную дабрачынную акцыю «Цуды на каляды». Далучыцца да яе могуць усе жадаючыя. Актывісты БРСМ арганізавалі збор падарункаў для дзяцей, якія апынуліся ў цяжкай жыццёвай сітуацыі. Акцыя стартавала 16 снежня і працягнецца да 9 студзеня. Жыхары рэгіёну могуць прынесці ў пункт збору па вуліцы Грамадоўская, 12 канцылярскія тавары, настольныя гульні, спартыўны інвентар, сродкі гігіены. Зрабіць гэта можна у будні з 8 до 17 гадзін. Перапынак на абед з 13 до 14:00. Як расказалі ў райкамі БРСМ, да акцыі, як і ў папярэднія гады, актыўна падключыліся і маладзечынцы, і жыхары раёна. Дзякуючы гэтаму дзеці не толькі атрымаюць патрэбныя і карысныя падарункі, але і будуць ведаць, што побач ёсць спагадлівыя і неабыякавыя людзі, якія гатовыя прыйсці на дапамогу. Канцелярские товары, спорт-инвентарь в том числе, игры различные. Вот у нас уже ребята приняли участие в этой акции, некоторые школы принесли развивающие игры. Собранные подарки наши первичные организации уже вручают таким детям, которым нужна эта помощь. У сераду, 25 снежня, каталіцкая супольнасць свету сустракае нараджэнне Хрыстова. Гэты дзень лічыцца важнейшым святам у рэлігійным календары католікаў. Тэму працягне наш карэспандэнт. За пару дзён да нараджэння Божага Сына ў касцёлах знадворку і знутры майструюцца яслі з выявамі Багародзіцы, святога Іосіфа, анёлаў, пастухоў і жывёл. У свята туды будзе пакладзена і фігурка Ісуса Хрыста. Перыяд адвенту заканчваецца. Ён доўжыцца ў католікаў 4 тыдні, і кожны з іх мае свой сімвалічны сэнс і значэнне. З першага яго дня пачынаецца літургічны год. Веруючыя з аднаго боку рыхтуюцца да нараджэння Бога немаўляці, а з другога узгадваюць біблейскія прароцтвы пра другое прышэсце Хрыста на зямлю. Таксама католікі стараюцца не прапусціць ранішнія месы, так званыя рараты, у гонар Пресвятой Дзевы Марыі. І кожны з прыхажан імкнецца перад калядны час правесці з карысцю для душы у першую чаргу. Мы часто видим, как кинохроника показывает нам раненых людей. Раненых солдат, офицеров, а раненых не бросают, а
Если бросят, они загинуть в этом окопе. А раненых людей вытаскивают с этих окопов. А мы усе раненые грехом первородным. И тому своими молитвами, своими добрыми учинками мы ратуем так само тых, які отвернулись от Бога. У них теперь иные ценности, к сожалению, але Бог чекает кожного з нас. У апошні тыдзень на калянным вянку запальваецца 4-я свечка. З першай зоркай на небе заканчваецца і перадкалянны пост. Святары змяняюць фіялетавыя рызы на серабрыстыя ці залатыя. Літургічныя песнапенні вызначаюцца ў свята асаблівай урачыстасцю. 25 снежня ў касцёлах адбываецца звычайна не адна служба. Каляды католікі стараюцца сустракаць, сабраўшыся дома ўсёй сям'ёй. Дзеці і дарослыя падзеляцца аплаткай, павіншуюцца святам радню знаёмых і сяброў. Каляды ў каталікоў доўжацца на працягу 8 дзён. Другі дзень у касцёлах адзначаюць памяць святога першапакутніка Стафана, трэці прысвечаны апосталу Іану Багаслову. Заканчваецца свята хрышчэннем Господа ў водах Іордана. А яслі з біблейскімі персанажамі яшчэ колькі часу будуць нагадваць прыхажанам пра светлыя дні самага важнага свята ў каталікоў. Святло Бетлеемскі зоркі дае нам новую надею, нават насуперак надеі. Со святым Божага нараджэння, з надыходзячым Новым годам, традыцыйна мы ламаемся аплаткам у сваіх сем'ях. Я за ўсімі людзьмі добрай волі ламаюся гэтым белым хлебам. А не только гэты белый хлеб на белой менавіта скатерти или обрусе повинен быть, але повинна душа быть чистой. А коли душа будет чистая, то этот оплаток менавіта благословить будет не ксёндз, а сам Бог. Алла Маркелова, Дмитрий Пятёнок, МКТБ. Цуды пад Новы год. У дзіцячым цэнтры культуры Расток горада Маладзечна у рамках акцыі «Нашы дзеці» адбыўся ранішнік, дзе галоўныя героі прадстаўлення утрымлівалі ўвагу гледачоў да апошняй хвіліны. З-за таго, што злыя персанажы сапсавалі футра Дзеда Мароза, святкаванне Новага года апынулася пад пагрозай. І толькі чароўныя ніткі пернікавай каралевы і залатыя рукі майстра змаглі выправіць сітуацыю. Дапамагалі ім і дзеці. Яны смела адправіліся насустрач прыгодам, а па дарозе весяліліся і танцавалі. Фінальным акордам прадстаўлення сталі сустрэча з Дзедам Марозам і Снягуркай, традыцыйны карагод і навагоднія падарункі ад галоўных зімовых чараўнікоў. З 25 снежня па 7 студзеня школьнікі адпраўляюцца на чарговыя канікулы. На пярэд зімовых вакацый на базе устаноў адукацыі Маладзечанскага раёна будуць працаваць аздараўленчыя лагеры з дзённым знаходжаннем дзяцей і падлеткаў. Працягласць змены складае 6 дзён. Бацькоўская даплата за пуцёўку невялікая, у сярэднім 13 рублёў, у залежнасці ад узросту школьніка. Без малога 1000 вучняў Маладзечанскага раёна атрымаюць магчымасць аздаравіцца і з карысцю правесці вольны ад вучобы час. Педагогі пастараліся скласці цікавыя праграмы для сваіх выхаванцаў. Дзеці змогуць паўдзельнічаць у розных праектах і квест-гульнях, пашырыць свой кругагляд, паказаць таленты і здольнасці ў спартыўных турнірах і творчых конкурсах, знайсці новых сяброў. У Новы год без парушэнняў пад такім дэвізам пройдзе ў пятніцу 27 снежня апошні сёлета адзіны дзень бяспекі дарожнага руху. Комплекс мерапрыемстваў будзе накіраваны на павышэнне пільнасці і дысцыплінаванасці ўсіх, чый шлях звязаны з дарогай. Асаблівую ўвагу дзяржаўтаінспектары звернуць на прафілактыку ДТЗ, здзяйсняемых у стане алкагольнага ап'янення. Усім удзельнікам дарожнага руху супрацоўнікі ДАІ нагадаюць таксама правілы паводзін на дарозе і транспарце, правы і абавязкі вадзіцеляў і пешаходаў і пра адказнасць за парушэнні. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.